Давайте адразу па старэчы дастанем з шклянак свае ўстаўныя зубы і разам са мной хорам скажем: раней было неяк усё па-людску. Я вельмі лаяльны і талерантны да ўсяго ў геймдэве, не іранічна лічу, што кожная гульня, самая незразумелая, мае права на існаванне і знойдзе свайго адданага аматара, нават калі ён псіхічны і сядзіць зараз у якой лячэбніцы. Але апошнім часам гучныя рэлізы робяцца яшчэ гучней не за конт якасці і прарыўных механік ці графонія, як бы нам хацелася, а за конт мора памылак, багаў і тэхнічных недаробак. Тое не абмінула, на жаль, і апошні Jedi Survivor. Лічу, што не сіла з табой распрацоўшчык быць вінна, а па аднаму месцу шчакецінай з плоту моцнай. Вітаю, вы на канале Рудзі, наліце сабе, што п'юць паважаныя рыцары светлага боку, ці цёмнага, ці нефільтраванага, і сядайце паўтульней, а я паспрабую разабрацца, ці вартай касмічнага прайсу ў $70 працяг неблагой гульні Star Wars Jedi Survivor. З першай часткі, агляд на якую я рабіў пару месяцаў таму і раю вам паглядзець пры магчымасці, прайшло сюжэтна ажно 5 гадоў. Наш руды хлапец Кайл Кэсціс, што збег ад вялікай разаніны і палявання на джедаяў яшчэ юнаком, падаецца, памужнеў, адпусціў бараду ды займаецца рознымі партызанскімі справамі. То хвасты каровам на ферме імперскага гаўляйтара накруціць, то словы непрыгожыя на плоце адміністрацыі напіша. Карацей, ладзіць розныя сур'ёзныя дыверсіі, ды, як паказвае час, пакрысе губляе надзею на тое, што тая барацьба мае хоць які плён. У мінулыя часы Fallen Order ён разам з камандай абяцаў аднавіць ажно цэлы ордэн джедаяў, але Survivor пачынаецца з таго, што сяброў нашых і няма нікога. Так, засталіся мы ды любімы BD-1, маленечкі, але наймілашышны ды вельмі карысны робацік. Куды ўсе падзяваліся, будзем высвятляць па сюжэце. Але ж відавочна, што пра абяцанне аднавіць ордэн наш хлопчык амаль не думае. Ні грошаў, ні паплечнікаў, ні нават самай заняпалай планеткі, дзе можна базу адбудаваць, ды вучыць юных падаванаў сілай думкі фігі імперыі паказваць. Вы спытайце, дарэчы, чаму ж ты, Рудзі, гуляеш на польскай? А гэта, таварышы, майце на ўвазе, што расійскай тут няма, а польскую, я разумею, лепей за англійскую. Цяжкавата, але ўжо не так, як было з сярэднявечным дэтэктывам Pentiment, што падагляд таксама праходзіў на польскай з дапамогай нанотэхналогій, так што будьце пільнымі, калі зусім моў іншых не разумееце. Дык вось, больш усяго мяне цікавіла, як будзе рэалізавана падача здольнасцяў для геймера, бо мы навучаліся розным магчымасцям і баявым хітрыкам на працягу ўсёй першай часткі, пакрысе прывыкаючы да новых комба і здольнасцяў. Не маглі ж яны зладзіць амнезію герою, каб зноў навучаць нас тым жа прыёмам. І значыць, па логіцы гульні мы павінны не тое, што памятаць усё, дык і зарабіцца мацней за 5 гадоў вандроўкі, баёў і гэтага ўсяго. І сапраўды, даволі хутка нам дадуць амаль усе здольнасці і механікі з мінулай часткі. Як прыклад, катання на трасах уверх і ўніз з дапамогай BD, калі б галоўны герой у другой частцы развучыўся гэта рабіць проста вось таму што і навучаўся нанава, выглядала бы, вельмі дзіўна. Гэта моцна ускладніла распрацоўку, бо мала таго, што трэба было прыдумаць усё нанава, дык і захаваць мінулыя напрацоўкі. Як і раней, карта вялікая, шмат закрытых адразу праходаў і пакояў, якія здолеем адамкнуць толькі праз пэўны час. Нагадаю, такі тып пабудовы гульнявога свету мае назву Метроідванія, то бок боўтацца трэба туды і сюды і ў пэўныя месцы можам вярнуцца толькі потым, прасунуўшыся па сюжэце. Я не зусім правільна сказаў, што карта вялікая, як і раней. Раней яна хутчэй была заблытаная, доўгая, шматузроўневая, і іншы раз без чаркі са шкваркай не разабрацца. Зараз да гэтага ўсяго яны намагаліся ў, хвіліначку, адкрыты свет. Адносна зразумела адкрыты. Але гэта ўражвае, бо чакаеш чарговы калідорны баявік, а атрымліваеш вялікую прастору, па якой нават можна бегаць на мясцовых дыназаўрах. Халера, гэта ж сапраўдны джедай школы ваўка.
Канешне, ўсё добра, вялікая лакацыя, па якой нават на ездавых трэба ганяць, каб не марнаваць час, але тут мы сутыкаемся з першай і самай вялікай праблемай, што я агучваў у пачатку. Гульня не аптымізавана. Была. Канешне, зараз мы атрымалі ўсяго 2 патчы. Усяго, бо ў нашыя часы гэта амаль што мавітон, калі гульня дарагой серыі за $70 працуе адразу і без 5 патчаў пад 50 гигабайт. Да гэтага ідуць яшчэ слязлівыя запісы распрацоўшчыкаў, што вось нас яны геймераў любяць мацней за сваю маці, сабаку, бабку і ружовы бугатці. Проста нешта так атрымалася, што гульня выходзіць не гатовай. Настолькі гэта нечакана адбываецца, што рэліз зорных войнаў ужо пасоўвалі ў даце выхаду. То бок ужо усе даўно разумелі наяўнасць праблем, але ж у буйных кантурах на аднаго распрацоўшчыка 3 маркетолагі. І калі гульню прадалі, улёткі раздрукавалі, а ганарары для журналістаў выплачаны, дык і нейкія праблемы з гульнёй ужо ў разлік не ідуць. Я не паспеў у самым пачатку адчуць увесь памер праблем, бо літаральна выратаваўся седзячы на вёсцы без інету. І калі праз пару дзён я спампаваў гульню, яна ўжо ішла з першым патчам. Спачатку нават і праблем вялікіх не было. Нешта крыху фрызіла, але агулам бегалася нармальна. Усё накрылася тазам, калі я выйшаў на той самы вялікі абшар на першай планеце. Адчуў мацнейшую прасадку кадру ў секунду, у канкрэтных лакацыях нават проста завісала гульня раз за разам. Ну ўсё, кладём свае зубы назад у шклянкі, паважаныя дзяды і бабкі, пабурчалі і хопіць. Вернемся да гульні. Я яшчэ яе не прайшоў, яна аказалася даўжэй за Fallen Order, што добра. Больш вось гэтай усёй беганіны па левых пячорах, неабавязковых закутках і дадатковых задачак. Праўда, апошнім часам пачынаю думаць, нібыта ўсе гэтыя зборы ачывак, дасягненняў, форма кампульсіўнага расстройства, і мы з вами агулам усе хворыя людзі. Ну, тыпу, як чэлікі, якія па 20 разоў мыюць рукі на дзень. А гэтыя клятыя распрацоўшчыкі навучыліся зарабляць на нашай слабасці. Пабегаць тут ёсць дзе. Дадалі шмат міні-гульняў па збору усялякай бздуры, каб тыпу матываваць вас вывучаць свет. Але нават мне, спаўтаруся незразумелай цягай проста тут усё абабягаць, падаецца, што нічога цалкам не змянілася з мінулай часткі, і я проста гуляю ў новыя лакацыі, якія трэба даследаваць. Сюжэтка на пачатку дакладна не самая моцная, і вашы ворагі і задачы агулам выглядаюць як звычайны нудны аўторак на працы. Я шчыра спадзяюся, далей яны раскруцяць гэты махавік ачмурэнных гісторый, бо за першыя 15-20 гадзін усё выглядае даволі прыснаваценька. Ворагі нейкая другасная банда мясцовых беспрацоўных і вар'ятаў, босы праходзяцца за расы, толькі вялікія прадстаўнікі фауны могуць надаваць вам добрых тумакоў. Яны сапраўды нейкія рэзкія ды хуткія і б'юць моцна. У першай частцы я нахваліваў баёўку, бо сутычка нават з 2 ваярамі магла выклікаць праблему, і ўсё пачынала быць падобным на танцы з мячамі. Блокі, ухілення, контратакі. Нельга проста заціснуць кнопку і залупцаваць усіх. Цяпер нешта змянілася. Звычайныя ворагі зрабіліся нібыта слабей, але іх стала болей, і ўвесь час нехта перашкаджае, страляючы здалёк, ці гранатай, ці ракетай. Герой зрабіўся больш уразлівы, цяжэй кантраляваць адразу ўсіх, і ёсць адчуванне, што праз спробу зрабіць баі складаней за лік колькасці ворагаў і іх разнастайнасці, распрацоўшчыкі парушылі баланс і ўнеслі бязладдзе і неразбярыху. У першай частцы часцей можна было адчуць гэтую вытанчанасць бою. Адзін супраць аднаго на мячах. Адчуванне, што вы не Unreal Unstoppable Child, што аднім махам усіх забівахам, а хлапец, які валодае мячом, але можа таксама папацець, бо б'ецца супраць хоць і не заўсёды валодаючых сілай, але з досведам сутычак ворагаў. Не кажу, што бойкі там былі нейкія узорныя, тыпу філіграннае фехтаванне, хапала і бязглуздых момантаў, але сапраўды вельмі няблага. Робіцца зразумелым, чаму яны дадалі герою тут яшчэ бластера, каб хоць неяк выправіць сітуацыю балансу, дзе вы ўвесь час знаходзіцеся пад абстрэлам і далёка не заўсёды лёгка адбіцца і ад тых, хто насядае зблізу, і ад стрэлаў бластера, даволі трапных і балючых. Карацей, нешта трэснула ў балансе ў зорным каралеўстве. Паглядзім далей, але ўжо зараз я разумею, што
не адчуваю асалоды ад баёў, як гэта было літаральна паўгады таму, праходзячы Fallen Order. Мячом машаш, але не тое. Да мяча і двайнога мяча дадалі яшчэ камбінацыю з 2 адзінарных мячоў і меч з бластарам. І як бы разнастайнасці болей, кожная валодае відавочнымі плюсамі і мінусамі, але я ўсё роўна ўвесь час карыстаюся адзінарным. Неяк не адчуў я моцнай розніцы. І ў дрэвах здольнасцяў і навыкаў таксама змены. Цяпер іх там шмат, тыпу разнастайных, і, падаецца, павінны падыходзіць пад кожны стыль бою і валоданне сілай. Хто ў што можа. Дык вось пад мой стыль там не тое каб шмат варыянтаў, і думаю, што прыйдзе час і буду марнаваць пункты досведу на розную бздуру, просто каб бачкі не боўталіся дарма. Падобнае было ў першай частцы, дзе пад канец гульні я просто вывучыў амаль усе здольнасці, бо просто трэба было на штосьці траціць атрыманыя пункты. Для разнастайнасці дадалі, будзем называць іх, перавагі. Тыпу пару пасівак, якія адначасова можна актываваць у героя. Спачатку іх, канешне, трэба знайсці, так што яшчэ адна матывацыя коўзацца па мапе і плюс да разнастайнасці паляпшэння героя. Па выніку амаль за 20 гадзін я зразумеў, што Star Wars Jedi Survivor з'яўляецца літаральна працягам. Гульня зарабіла працу над дробнымі момантамі, якія палягчаюць геймплей, безумоўна, тыпу тэлепорты ад кропак захоўвання. Але агулам гэта тая ж самая гульня, проста з іншым сюжэтам і ў новай лакацыі. Сюжэтна пакуль зусім не ўражвае, але, буду спадзявацца, сцэнарысты пакінулі хоць які невялічкі паварот. Дакладна, каму спадабалася першая частка, павінна зайсці і гэта. А вось з тымі, каму Fallen Order паддаўся нудным, хутчэй за ўсё спрабаваць не трэба. Не думаю, што вас захопіць гэты неверагодны хадзілінг па лакацыях. Тым болей за такі кошт. У Беларусі яна недаступна, а ў Еўропе цана як самалёт. Таму глядзіце самі, але раю толькі адданым аматарам. Сам я яе спакойна прайду, пагляджу ва ўсе закуткі, без вялікай напругі пераб'ю ўсіх босаў верагодна і даведаюся, чым скончыцца. Але гэта ўсё неяк у мяне спакойна, тыпу неблагая гульня, можна і прайсці. Без захаплення. Чакаю вас у каментарыях, каб даведацца, ці пагулялі вы ў апошніх джедаяў і што думаеце ўвогуле пра апошнія тэндэнцыі з выхадам гульняў з вялікай колькасцю багаў. Далучайцеся да Twitch канала Рудзі, дзе мы праходзім гульні і цудоўна бавім час. Дзякуй велізарным патронам з Patreon за вашу дапамогу і адданасць справе. Калі жадаеце атрымаць ранні доступ да ўсяго контенту, эксклюзіўную відэа VIP-статусу ў Twitch, тады па спасылцы ніжэй і ў апісанні пераходзьце на Patreon. Дзякуй вялікі. Таксама адгэтуль можна стаць спонсорам і ў YouTube, калі жадаеце падтрымаць праект і ўбачыць сваё імя ў фінальных цітрах. З вами быў Рудзі, усіх і кожнага абдымаю і да новых сустрэч.